Вітаем! Гэта ОМ Open Музей, падкаст пра сучаснае беларускае мастацтва. І мы па вас сумавалі. Я, Богдан Хмельніцкі, культурніцкі менеджер і вядоўца падкаста. Разам з камандай праекта і нашымі гасцямі мы спрабуем уявіць, які можа быць музей сучаснага мастацтва Беларусі сёння. І мы распачынаем другі сезон Unframed паміж рамкамі і свабодай. Гэта размовы пра адвечны рух мастацтва насуперак усталяваным межам і творчую прагу іх руйнаваць. А мне кажется, что белорусское искусство очень экологическое. Не иерархия, а экосистема. Все-таки анархическое. Разам з мастакамі-мастачкамі, куратарамі, даследчыцамі і ўдзельнікамі ключавых падзей мы пройдзем праз кожнае дзесяцігоддзе найноўшай арт-гісторыі. Як нараджалася новая мастацкая сцэна напрыканцы 80-х? Хто ствараў незалежныя прасторы і галерэі ў верлівых 90-х? Як змянялася мова мастацтва ў часы стагнацыі, крызісаў і новых выклікаў ужо ў 21 стагоддзі? І вядома, мы будзем гаварыць пра стэрэатыпы, пра тое, чаму беларускае мастацтва называлі ціхім, сціплым або правінцыйным, і, натуральна, як творчы імпэт руйнуе такія ўяўленні. Гэта мастацтва на скрыжаванні. Беларускае мастацтва вельмі сціплае і таму беднае. Такой партизанский стиль, шляхетный такой стиль. Будзем натхняцца гісторыяй і сучаснасцю і шукаць сваё. Пачынаем!